Михаил Рыгорович, вітаем і ведаю, што Беларуская дзяржаўная акадэмія мастацтваў рыхтуецца да свайго 75-годдзя. Як плануеце адсвяткаваць? Святкуем і праз урачыстасці, але найперш пра штодзённую, адданую мастацтву краіны і працы. Таму будуць планавацца і сустрэчы з выпускнікамі, і мерапрыемствы для першакурснікаў, для студэнтаў, для аспірантаў, магістрантаў. Плануецца шэраг выставак, паказаў экраннай прадукцыі, спектаклі, хаця сённяшні час у нас пэўныя карэктивы. Гэтым летам таксама адбудзецца юбілейная уступная кампанія. Таксама 75-я. Наколькі складана паступіць у акадэмію сёння? Паступіць заўсёды было непроста ў акадэмію мастацтваў. Не таму, што гэта нейкія непад'ёмныя патрабаванні. Для таленавітага чалавека нават вельмі прыемныя абставіны, паказаць свае здольнасці. Колькасць жадаючых паступаць у акадэмію мастацтваў не змяншаецца. А дарэчы, у гэтых складаных умовах вось зараз як працуе акадэмія, якія формы работы знаходзілі выкладчыкі? Все, што тычыцца такіх лекцый з вялікай колькасцю студэнтаў, то мы выкарыстоўваем камунікацыйныя электронныя тэхналогіі. Выкладчыкі даволі лёгка з імі справіліся, з гэтымі тэхналогіямі. Што тычыцца асноўных дысцыплін, практыка-арыентаваных, то тут никакая камунікацыйная электронная тэхналогія не дапаможа. І неабходна знаходзіцца ў аўдыторыі спецыялізаванай, у майстэрні, займацца і з глінай, і рабіць пластычны эцюд. А вось цікава, я не ведаў, падчас навучання адзін з экзаменацыйных этапаў носіць назву рэктарскі прагляд. Што гэта за выпрабаванне такое? Многія тэрміны ў навучальным працэсе яны маюць вельмі давнюю гісторыю. І гэта гісторыя нават больш за стагоддзя, за два. Як, напрыклад, людзі збоку не заўсёды разумеюць, чаму ў нас заданне па малюнку ці па жывапісу называецца пастанова. І дзеячы тэатра часам задаюць пытанне, чаму такая назва дзіўная. Але на самой справе больш за 250 гадоў таму назад у Петербургскай акадэміі мастацтваў тыя заданні, калі малявалі мастакі пэўных натуршчыкаў, яны былі тэатралізаваныя. І акцёры былі першымі натуршчыкамі, якія дапамагалі засвойваць гэтыя веды маладым мастакам. Вот за столькі гадоў многія тэрміны яны і засталіся. Яны не маюць нічога агульнага сучаснай рэальнай справай ці з медыцынскай справай. Так склалася, і мы лічым, што не трэба мяняць. Але асноўная задача рэктарскага прагляду на факультэце дызайна і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, на мастацкім факультэце, на іншых факультэтах – гэта такі комплексны аналіз выканання на розных кафедрах дысцыплін, каб пабачыць агульны ўзровень, прыйсці да нейкіх карэкцыў, карэкцый гэтага навучальнага працэса, убачыць самыя моцныя бакі, адзначыць самых паспяховых, где-то указаць на недахопы. Таму эта назва яна традыцыйная. Колькі я вучыўся, колькі ведаю, так называўся прагляд, калі рэктар з намеснікамі, з старальшчыкамі кафедраў, членамі факультэтаў комплексна аглядалі дасягненні за цэлы семестр. А ці з'яўляюцца зараз у акадэміі нейкія новыя спецыялізацыі, спецыяльнасці ў сувязі з сучаснымі тэхналогіямі? Новыя тэхналогіі, зразумела, з'яўляюцца. І электронныя, камунікацыйныя, і новыя матэрыялы, і прага студэнтаў да такога лічбавага свету, яна відавочная. Но спецыяльнасці у нас яны традыцыйна застаюцца. Акцёр драматычнага тэатра, рэжысёр кіно і тэлебачання, графік, жывапісец, скульптор. А само насычэнне, змест праграм навучальных, конечно, меняется в бок сучаснасці, это и новые технологии, и новые материалы. Молодые люди вельмі лёгка успрымаюць сучасныя здабыткі лічбавых технологий, лічбавага свету. Таму мы бачым нават дыпломныя работы, зробленыя ў новых технологіях, і нават на таких традыцыйных напрамках, як графіка, монументальное мастацтва, рэстаўрацыя. Дзякуй, Михаил Рыгорович. Будзем сачыць за тымі юбілейнымі мерапрыемствамі, якія праходзяць у вашай установе. Абавязкова паведамляць аб іх у нашых выпусках навін.